Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому Доброранку! Сябри, отгадайте загадку. Ой, знов ти з загадками саме раніці, розумник. Кася, не бурчи. Зарадка для розуму зранку – справа вельми корисна. И я обещаю, что буду подсказывать. Добре, уговорили. Давай свою загадку, Лесик. Сябры, слухайте уважливо и подказывайте, коли ласка, коли ведаете отказ. Загадка. Я мошек для ежи ловлю на ляту. Ой, яка легкая. Ти загадав птушку, Лесик, бо тільки яни гарчуються на ляту. Кася, ты не дослухала. Я сапраўды загадал птушку. Ура! Але конкретную, вельми цікавую птушку. Тоді розкажи загадку цілком, Лесик, бо мошек ловять многие пернатые. Добро, слухайте. Я мошек для ежи ловлю на ляту. У небе я худкий, ходить не могу. Птушка, яка не може ходити? А, таких не буває. Ти її придумав, розумник. Кася, Лесик нічого не придумує. Але я таку птушку ніколи не бачила і навіть не чула про її. А вось і помиляешься, Кася. І бачила, і чула. Просто не ведаєш про її особливості. Сябри, а ви зрозуміли, яку птушку загадав Лесик? Кася, некоторые глядачи кажуть, що гэта стриж. Молодцы! Правильный отказ. Стрижи не вміють ходити? Але чому? Что, Кася, зацікавилася? Не лятаючих птушек я ведаю. А вось тих, хто не ходить, гэта ж значно простей. Толькі не для стрижов. А що їм перешкоджає? Могу розказати, коли вам цікаво. О, вельми цікаво. Давай подробязности, розумник. Гуляючи у дождливое надворье, можна убачити ось таке дивне видовище на стенах і оконних рамах. Что это за вялизная куча перу без головы и ног? Стрижи, Кася, самые звичайные. А чому вони висять вялізними гронками? Зараз розтлумачу. Стрижи – унікальні птушки, сапраўдныя мастакі польоту. У небе яны полюють, ядуть і навіть спять. Уявіце, птушки можуть лятати до 9 місяців без перепинку. Ого, сапраўды, рекордсмены. Але віртуози у небі зовсім бездопоможні на землі. Особливо у дождливое надворье. А чим стрижам перешкоджає дощ? Справа у тым, што крылы птушак становяцца цяжкімі ад вільгаці. І яны шукаюць, куды схавацца? Так, а з гэтым у стрижоў праблема. Акрамя палёту, яны не ўмеюць увогуле нічога. Але гэта зусім проста. Нам сапраўда і проста. А стрижы і хадзіць не ўмеюць, і ўзлятаць з зямлі. Вельмі доўгія крылы б'юцца аб яе. Тады чаму яны не сядзяць на дрэвах, як мноства іншых птушак? Ёсць прычына. Усе 4 пальцы стрижа накіраваныя наперад і проста не здольны абхапіць галінку ў кольца. Але як мы бачым, птушкі могуць трымацца за вертыкальную паверхню. Сапраўды, ствалы дрэў ці сцены дамоў падыходзяць. Каб не мокнуць пад дажджом, птушкі набіваюцца пад карнізы, балконы, у коміны і нежылыя памяшканні. Карацей, туды, куды не трапляе вода. Малайцы стрижы, вельмі сяброўскія, ніхто не сварыцца. Гэтыя птушкі заўсёды селяцца вялікімі калоніямі, нават да некалькі тысяч асобін. Да таго ж у цеснаце і ў цяпле заўсёды лепш, чым пад дажджом. Дзякуй, Лесик. Цікава было пазнаёміцца са стрижамі, якія амаль заўсёды ў палёце. А я ведаю, што б магла рабіць без перапынку, як стрижы лятаць. І што? Глядзець мультики. Намёк зразумеў. Сябры, уладкоўвайцеся утульна. Глядзім ранішні мультфільм. Сябры, а зараз моя чарга вас здзіўляць. О, здзіўляцца мы любім. Ці чулі вы пра грызуна Соню? Шчыра кажучы, не памятаю. А я чуў, гэтых сімпатычных маленькіх звяркоў можна сустрэць у нас, у Беларусі. Усё ты ведаеш, разумнік. З табой не цікава. Яшчэ як цікава.
Кася, Лесік, пазнаёмце, калі ласка, мяне і гледачоў з Соняй. Зробім гэта з задавальненнем. Спачатку высветлім, чаму Соні так называюцца. Я расскажу. Справа ў тым, што спячка ў гэтых звяркоў доўжыцца цэлых 6 месяцаў. Даўжэй, чым ва ўсіх астатніх жывёл, якія таксама кладуцца спаць. Так, Кася, ужо ўвосень Соні ўпадаюць у спячку. Падчас яе ўсе жыццёвыя працэсы жывёл амаль спыняюцца. Цікава, што ў сне Соні губляюць палову сваёй вагі. Бедныя. Вядома, пасля спячкі ім прыходзіцца вельмі добра харчавацца, каб вярнуць форму. Сілкуюцца Соні пладамі, казуркамі і здабываюць харчаванне вельмі актыўна і старанна. Усяго толькі пара сонь здольная за одну ноч апрацаваць яблыню, надкусваючы кожны плод. Ого! І для чаго соні гэта робяць? Каб адшукаць той адзіны, які сапраўды прыйдзецца грызунам даспадобы. Усе ж цікавыя звяркі гэтыя соні. Скачуць па дрэвах, як вавёркі, знешне больш падобныя да мышак. А яшчэ ў гэтых маленькіх грызуноў ёсць падабенства з птушкамі. Толькі не гавары, разумнік, што яны ўмеюць лятаць. Усё роўна не паверу. Лятаць не лятаюць, а вось селяцца соні ў пакінутых птушыных гнёздах ці будуюць уласныя. Грызуны ў гнёздах. Ну і дзівосы. Як будаўнічы матэрыял, соні, як і птушкі, выкарыстоўваюць кару, мох, гнуткія галіны, а ўнутры высцілаюць гняздо пухам і пёрамі. Дык і малых соні заводзяць у гнёздах. Менавіта так, Кася. Нараджаюцца малыя зусім бездапаможнымі, але каб стаць самастойнымі, соням патрабуецца ўсяго 45 сутак. Менавіта тады яны і пакідаюць роднае гняздо. Уяўляю, зазіраеш ты ў гняздо, дзе разлічваеш убачыць птушанят, а там сядзяць маленькія мышкі. У любым выпадку ні мышак, ні птушак у гнёздах лепш не турбаваць. Лесік, не хвалюйся, я выдатна гэта ведаю. Проста пажартавала. І ўсе нашы гледачы ніколі не пакрыўдзяць ні мышак, ні птушак. А паколькі мы такія малайцы, уключай нам, Лесік, чарговы ранішні мультфільм. Уключаю. Дзяўчынкі, а хацелі б вы пакатацца На кані? О, шчыра кажучы, я хачу, але крыху пабойваюся. А я займаюся конным спортом ужо не першы год. Ого! Здорово! А ў мяне нават ёсць любімы конь. Яго імя Фронда. Ура, Зіла Ніколь, ты такая храбрая. Ды гэта зусім не страшна, наадварот. Я ад заняткаў атрымліваю сапраўдную асалоду. Коні такія разумныя і добрыя, і чулыя. Ніколь, пообяцай, што пазнаёміш мяне са сваім любімым канём. І мяне таксама. Абавязкова. Упэўнена, вы пасябруйце. З ім проста немагчыма не пасябраваць. А пракаціш нас? Калі трэнер дазволіць, пракачу. Ура! Дамовіліся. Але я хацеў спытацца, ці хацелі б вы пракаціцца на страусе? А на ім катаюцца? Я не ведала. Магчыма, у цырку? Не-а, па вуліцах горада. Ого! Я хачу гэта ўбачыць. Усе хочуць. Тады глядзіце і здзіўляйцеся. Гэты мужчына праславіўся ў кітайскіх сацыяльных сетках дзякуючы незвычайнаму сродку перамяшчэння. Ён больш за 10 гадоў раз'язджае па дарогах правінцыі Юньань верхам на страусе. Ого, арыгінальны транспарт. І даволі хуткі, між іншым. Разганяецца да 80 кіламетраў за гадзіну. Нішто сабе? Ха, як сапраўдны аўтамабіль. Цікава, а правілы дарожнага руху страус ведае? Дарэмна смеяцеся. Мужчына расказвае, што строга дрэсіраваў страуса перад тым, як вывесці на вуліцы.
Наприклад, каб примусити його спинитися, треба свистати. Цікаво, ці довго страус може протриматися без заправки. Уладальник рассказывает, что живёла может перевозить наездника его комплекции от 1 до 2 годин. Видатний винік. А страус такий симпатичний. Нагадує некий персонаж з мультика. До речі, про мультики. Почув тебе, Кася, і включаю черговий мультфільм. А зараз треба розвітуватися. Бо, на жаль, час нашої програми вийшов. Але напереді нас чекає цудовний дяньок. Сябри, проведіть його корисно. Цікаво. І саме головне – весело. А зараз давайте домовимося про нашу наступну зустрічу. Яна відбудеться, як завсюди, зранку. У нашим доброго ранку! Як проспите!